Трэцяя кніга цароў, раздзел 21. А пасля сталася гэта. Набот з Езрагеля меў вінаграднік у Езрагелі побач з палацам Ахаба, цара Самарыі. Дык Ахаб звярнуўся да Набота і сказаў: «Дай мне вінаграднік твой, а я зраблю з яго агарод, бо блізка ён і побач з домам маім. І дам табе за яго лепшы вінаграднік, або калі табе гэта зручней, дам табе адпаведную плату срэбрам». Набот адказаў яму: «Хай будзе ласкавы да мяне Господ, каб я не аддаў табе спадчыну бацькоў маіх». Такім чынам прыйшоў Ахаб у свой дом сумны і разгневаны дзеля таго, што сказаў яму Набот з Езрагеля, кажучы: «Не дам табе спадчыны бацькоў маіх». І лёгшы на ложах свой, адвярнуўся тварам да сцяны і не еў хлеба. І прыйшла да яго Эзабель, жонка яго, і спытала яго: «Што здарылася, чаму засумавала душа твая, і чаму ты не ясі хлеба?» Ён адказаў ёй: «Бо гаварыў я з Наботам Езрагельцам і прасіў яго: дай мне вінаграднік твой, узяўшы плату, або, калі хочаш, дам табе за яго другі вінаграднік». Ён сказаў: «Не дам табе майго вінаградніку». І сказала яму Эзабель, жонка яго: «Ты маеш вялікую ўладу і добра кіруеш царствам Ізраіля. Устань і еш хлеб і будь спакойнай. Я дам табе вінаграднік Набота з Езрагеля». Такім чынам напісала яна ліст ад імя Ахаба і запячаткавала яго пярсцёнкам яго і паслала старэйшынам і магнатам, якія жылі разам з Наботам у яго горадзе. А змест пісьма быў такі: «Аб'явіце пост і пасадзіце Набота на чале народа. І насупраць яго пасадзіце двух людзей, сыноў Беліала, і хай яны засведчаць: ты зняважыў Бога і цара, і выведзеце яго і укамянуйце, каб ён памёр». Такім чынам грамадзяне яго, старэйшыны і магнаты, якія жылі разам з ім у горадзе, зрабілі так, як ім загадала Эзабель, і як было напісана ў лісце, які яна паслала ім. Аб'явілі яны пост і пасадзілі Набота на чале народа. І прыйшлі два чалавекі, сыны Беліяла, і селі насупраць яго, і сведчылі яны, як людзі д'ябальскія, супраць яго перад натоўпам людзей. «Набот блюзніў супраць Бога і цара, таму вывелі яго за горад і укаменавалі». І паслалі яны да Эзабелі, паведамляючы: «Набот укаменаваны і памёр». І сталася, калі Эзабель пачула, што Набот укаменаваны і памёр, сказала яна Ахабу: «Устань і вазьмі вінаграднік Набота, Езрагельца, які не захацеў згадацца з табою, і за грошы аддаць яго табе, бо Набот уже не жыве, але памёр». Калі Ахаб пачуў, што напэўна Набот памёр, ён устаў і пайшоў у вінаграднік Набота Езрагельца, каб узяць яго ва ўласнасць. Дык прамовіў Господ да Ілі з Тэзбы гэтыя словы: «Устань і выйдзі насустрач Ахабу, цару Ізраіля, які ў Самарыі. Вось ён у вінаградніку Набота, куды ён прыйшоў, каб узяць яго ва ўласнасць. І скажаш яму вось што: гэта кажа Господ, ты забіў, а звыш таго і абрабаваў, і пасля гэтага дадасі. Гэта кажа Господ: на тым месцы, на якім сабакі лізалі кроў Набота, будуць яны таксама лізаць тваю кроў». І сказаў Ахаб Іллі: «Ці ты знайшоў мяне, вораг мой?» А ён адказаў: «Знайшоў, бо ты запрадаўся, каб чыніць ліхое перад абліччам Господа». І сказаў Господ: «Вось я навяду на цябе ліха і адкіну будучыню тваю, і заб'ю у Ахаба ўсіх мужчынскага роду, ці то падлетка, ці дарослага ў Ізраілі, і зраблю з домам тваім, як зрабіў з домам Еарабаама, сына Набата, як і з домам Баасы, сына Ахіі, бо ты рабіў усё, каб гнявіць мяне, і Ізраіль уводзіў у грэх». Але адносна Эзабель сказаў Господ, кажучы: «Эзабель з'ядуць сабакі на полі Ізрагеля. Хто ў Ахаба памрэ ў горадзе, таго з'ядуць сабакі, а хто памрэ на полі, таго з'ядуць паднебныя птушкі».
Такім чынам, не было другога такога, як Ахаб, які запрадаўся рабіць зло перад абліччам Господа, бо намовіла яго Эзабель, жонка яго. І зрабіўся ён агідным настолькі, што служыў ідалам, робячы ўсё, што рабілі амарэі, якіх знішчыў Господ з-пад аблічча сыноў Ізраіля. Такім чынам, калі Ахаб пачуў словы гэтыя, раздзёр ён адзенне сваё і апрануў на цела сваё зрэбніцу і пасціў і спаў у зрэбніцы і хадзіў з паніклай галавою. І зноў прамовіў Господ да Іліі з Тэзбы і кажучы: «Ці ты заўважыў, як Ахаб упакорыўся перада мною? Дык за тое, што ён упакорыўся перада мною, я не навяду бяды ў яго дні, але ў дні сына яго навяду бяду на дом яго».